І ўсё ж такі, карысць ці шкода? Да прыкладу, дачнікі, уладальнікі прыватных падвор'яў чамусьці ўпэўнены, што ад гэтага зямля аднаўляецца і ўраджай будзе лепшым. А вось выратавальнікі, спецыялісты камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя кардынальна не згодны з такім спосабам павышэння ўрадлівасці глебы. Тым больш, што пакутуе ў выніку ўся экасістэма. Ужо ў гэтым годзе падраздзяленні МНС выязджалі на тушэнне пажараў больш за 220 разоў. Агнём была пашкоджана плошча больш за 350 гектараў. На сёння заклапочанасць выклікае сітуацыя ў Студэнцкім раёне, дзе на тэрыторыі палескага лясніцтва гарыць расліннасць на альманскіх балотах. Площадь горения на сегодняшний день порядка 200 гектаров, потому что 150 гектар примерно кустарники, сухая растительность, но и около 50 гектар леса. На тушение задействовано более 4 десятков единиц спецтехники, большое количество личного состава, работают другие организации лесники. Ведется мониторинг обстановки вертолетами. За 2 дня вертолетами Ми-8 МЧС Беларуси было осуществлено более 140 сбросов воды. Праблема ускладняецца яшчэ і тым, што тут цяжкадасягальная мясцовасць, няма дарог. Яшчэ адзін пажар адбыўся ў Маларыцкім раёне. Вчера было ликвидировано возгорание на территории Маларицкого района. Это Пожежинский лесхоз. Площадь возгорания леса составила порядка 50 гектаров. Был объявлен сбор личного состава управления. Выезжали туда силы и средства дополнительных работников МЧС. На сегодняшний день возгорание там ликвидировано. Моніторынгам сітуацыі займаюцца спецыялісты камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. З пачатку года яны ўжо зарэгістравалі звыш 300 пажараў у экасістэмах. Законом о растительном мире запрещено выжигание пожнивных остатков, сухой растительности, а также разведение костров на территории общего пользования в населенных пунктах. За незаконное выжигание сухой растительности нашим законодательством предусмотрен штраф от 10 до 40 базовых величин. За разведение костров в запрещенных местах установлен штраф до 12 базовых величин. Кроме того, и при установлении виновных лиц, когда они выжигают сухую растительность, еще и рассчитывается ущерб, причиненный окружающей среде. И это тоже немалая сумма. Поэтому стоит задуматься, стоит ли разводить костры и какая в дальнейшем от этого может быть причинен вред нашей среде и здоровью граждан. Прычыны пажараў самыя розныя, ад простага хуліганства да кінутай цыгарэты ці бестурботнасці уладальнікаў падворкаў і дач. У агні ў Бярозаўскім раёне ўжо загінуў чалавек. Для кантролю за станам спраў рашэннем камісіі па надзвычайных сітуацыях Брэсцкага аблвыканкама на тэрыторыі вобласці уведзены рэжым павышанай гатоўнасці. Это, наверное, максимально направлено на то, чтобы избежать такой вот сложной ситуации с пожарами в экосистемах. Планируется заседание комиссии ПЧС облсполкома о рассмотрении вопросов о запрете посещения лесов в некоторых районах. Юрий Печур, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».